Одну ноч у годзе ў крэпасці не злічыць наведвальнікаў. Сустрэць самы ранні світанак у годзе. У свяшчэнным месцы разам імкнуцца тысячы людзей. На гадзінніку глыбокая ноч, а горад над Бугам, здаецца, не спіць. Несканчальныя калоны людзей накіроўваюцца ў цытадэль, пакланіцца памяці яе абаронцаў, адчуць атмасферу першых гадзін войны. Мы приехали, чтобы почтить память защитников нашей земли. Они первыми приняли удар, и мы хотим их поблагодарить за это. У шэрагах прадстаўнікі розных пакаленняў і сфер дзейнасці, кіраўніцтва Брэсцкай вобласці, гарадоў і раёнаў, дыпламаты, кіраўнікі прадпрыемстваў, брастаўчане і шмат тых, хто пераадолеў тысячы кіламетраў. Больш за 20 дэлегацый з Омска, Москвы, Ижевска, Ніжняга Новгорада, Ленінградскай вобласці, Пензы, дэлегацыі з Кіева. Штогод напрыканцы чэрвеня Брэст наведваюць даўнія сябры са Славакіі. Атмасферу апошніх гадзін міру рэжысёры і арганізатары дзейства перадалі асвятляльнымі і гукавымі сродкамі. Распачало мітынг рэквіем тэатральнае дзейства на плошчы цырыманіялаў. 21 чэрвеня 1941 у крэпасці знаходзілася 8 тысяч чалавек. Байцы і камандзіры, медыкі, іх сем'і, жанчыны і дзеці. Без вады, боепрыпасаў, медыкаментаў. Многія загінулі. Вянкі спушчаны на ваду Буга. Сімвал жывой памяти. Все собравшиеся здесь и жители нашего города, и Брестской области, и гости, они ощущают одни и те же эмоции. Прежде всего, это память, та, которую, значит, мы должны сохранять. Второе, это, естественно, дань памяти героям, которые защищали наше государство, нашу родину, вот эту землю. Поэтому чувство гордости за тех людей, которые жили в то время. Ну и, конечно, мы рады, что молодежь, много людей приходит и чтит эту память. Сустрэць 76-ю гадавіну пачатку вайны ў крэпасць прыйшлі ўсяго 10 ветэранаў. Сярод іх і Пётр Кацельнікаў. Нягледзячы на сталы ўзрост, кожны чэрвень ён знаходзіць сілы прыехаць з Масквы ў Брэст. Ён апошні жывы абаронца цытадэлі. На момант пачатку вайны выхаванцу музычнага ўзвода было ўсяго 11 гадоў. 4 часа – это было страшное время. Это артиллерийская канонада, взрывы снарядов, минометный огонь. На досведку мірную крэпасць прабудзілі выбухі. Больш за 500 рэканструктараў аднавілі першыя гадзіны вайны. Ключавыя моманты крэпасной абароны адлюстраваны з поўнай дакладнасцю. На гадзінніку 5:15 крэпасць вядзе бой. Праз 76 гадоў жывых сведкаў абароны цытадэлі амаль не засталося, але памяць аб іх жыве. У граніце, цэгле і сэрцах нашчадкаў. Іх тысячы сённяшнюю раніцу сустрэлі ў Брэсцкай крэпасці. Ірына Нікіціна, Александр Сівіцкі, Александр Воронін, Тыгран Акапян, Наталья Лук'янчук, Василь Палхоўскі, Юрый Плінда, телерадыёкампанія «Брэст».